Прывітанне. В эфире программа «Пік свабоды». Я Юрий Дракахруст. Тема сённяшняй программы – «С кім будзе дамаўляцца спікерка Координацыйнай рады». Сёння наша гостя – старшыня Координацыйнай рады трэцяга склікання Анжеліка Мельникова. Анжеліка, добрый день. Добрый день, вітаю, спадар Юрий. Анжеліка, па-першае, я віншую вас з абраннем, з новай пасадай. І тады першае пытанне, вось вас толькі учора абралі. Якія першыя крокі на гэтай пасадзе вы мяркуеце зрабіць? Дзякуй вялікі за віншаванне. Так, у нас вельмі шмат працы і першыя крокі, якія мы збіраемся зрабіць, канешне, пра працэдуры я не буду казаць, бо гэта не заўсёды цікава слухаць, але нашыя першыя крокі гэта выпрацоўка нашага рэгламенту адносін паміж Координацыйнай радай, аб'яднаным пераходным кабінетам і офісам Святланы Ціхановскай. Мы зараз над гэтым працуем. Другі вельмі важны трэк, які мы для сябе вызначылі, і мы будзем працаваць над гэтым у бліжэйшы час, гэта наша сумесная праца з парламентамі краін-партнёраў, з парламенцкімі организациями, такими як Парламентская ассамблея Совета Европы, Парламентская ассамблея АБСЕ, конечно, Европарламент. И тут это не просто словы, это конкретные дзеянні, якія мы будем прадпрымаць. У першую чаргу гэта ёсць такая ініцыятыва у некаторых спіскаў аб тым, каб правесці слуханні менавіта па сітуацыі ў Беларусі у Радзе, у шэрагу краін, і таксама вырабатаць там, выпрацаваць такія рашэнні, якія будуць потым направлены ў выканаўчыя органы гэтых краін. Ну, шэраг краін, якія былі названыя, гэта Польша, Литва, Эстонія, Чэхія і яшчэ шэраг іншых краін. Таксама мы разлічваем на тое, што нашы людзі будуць праходзіць такія праграмы навучання ў некаторых парламентах для таго, каб атрымаць веды, паглядзець, як працуюць парламенты дэмакратычных краін. І вось такія праграмы, над такімі праграмамі мы ўжо працуем і вядзём кансультацыі ў шэрагу краін. Ну і таксама, калі таксама цікава паслухаць пра нашы ўнутраныя працэдурныя рэчы, але яны вельмі важныя і звязаныя якраз такі з тым, як мы будзем прадстаўляць Координацыйную раду ў тым ліку і на міжнароднай арэне. Гэта мы павінны вызначыцца з камісіямі, з профільнымі камісіямі, і ўжо на наступным тыдні будзе фармавацца спіс такіх камісій. Анжеліка, вось я памятаю, калі вы прадстаўлялі сваю праграму кандыдаткі, першы пункт у вас быў дапамагаць беларусам, рабіць нешта для беларусаў. І вот чалавек паслухае вас і скажа: ну добра, там з парламентамі кантакты, унутраныя пытанні. Для беларусаў-то вот што вы на вашай пасадзе збіраецеся рабіць? Першае. Ну, глядзіце, мы і не спыняліся працаваць, мы заўсёды працуем. Калі вы паглядзіце нават у нашыя каналы, мы ўжо на першых 2 тыднях нашай працы давалі такую справаздачу аб тым, што было зроблена менавіта спісам каманда Латушкі і рух за свабоду. Гэта былі сустрэчы, падчас якіх вырашаліся пытанні беларусаў у Польшчы у тым ліку. Гэта былі пытанні легалізацыі, гэта былі пытанні, звязаныя з дапамогай уразлівым групам насельніцтва. І таксама вось вы кажаце, што калі мы сустракаемся на высокім узроўні дзесьці ў краінах, хтосьці скажа, што гэта не аб чым, што гэта проста пацісканне рук. Але ж мы павінны разумець, што такія стратэгічныя сустрэчы
яны вырашаюць далейшую стратэгію дапамогі Беларусі нашым ініцыятывам, такія сектаральныя у тым ліку праграмы падтрымкі Беларусі і беларусаў. Гэта і праграмы мабільнасці нашых студэнтаў і прафесіяналаў, гэта падтрымка СМІ, гэта падтрымка бізнесу, адукацыі, нацыянальнага адраджэння. Таму нельга казаць, што вось гэтыя сустрэчы і супраца з краінамі на такім высокім узроўні гэта не прыносіць нічога для беларусаў менавіта. Не, гэта прыносіць. Ведаеце, нават трымаць у фокусе праблему Беларусі зараз у такім кантэксце, калі ў нас і ў рэгіёне вайна, і нас, можа быць, і ўспрымаюць часцей так, як бы Беларусь, так агрэсар, праз тое, што рэжым Лукашэнкі у Беларусі. І мы з гэтым таксама павінны змагацца. Мы павінны сябе бараніць, наш імідж на міжнароднай арэне. І вось такія сустрэчы і такія перамовы, такая супраца на стратэгічным высокім узроўні, яна, канешне, дапамагае у тым ліку і бараніць імідж беларусаў, якія не з'яўляюцца роўнымі рэжыму. Анжеліка, вы цікавую рэч сказалі, што та вот справаздача каманды Латушкі. Ну, вы, здаецца, все-таки сталі спікерам координацыйнай рады, а не каманды Латушкі. Так вось да гэтага пытання, прапановы, якая прагучала на прэзентацыі вашай праграмы, спадарня Турарбекова, кіраўніца спісу «Наша справа» прапанавала вам наўпрост сысці з офісу Латушкі, з народнага антыкрызіснага кіравання, дзе вы каардынатарка праектаў, што зашмат вам будзе працы і там, і што будзе, на думку Турарбекавай, канфлікт інтарэсаў. Вы збіраецеся сходзіць адтуль? Ведаеце, я вельмі паважаю тое, што людзі выказваюць сваё меркаванне. Дзякуй гаспадарыні Розе Турарбекавай, але гэтае рашэнне я буду прымаць сама, калі такое пытанне ўзнікла і калі гэта вынесена ўжо на абмеркаванне, то я разгледжу магчымасць завяршыць працу ў НАУ. Але я менавіта не бачу канфлікту інтарэсаў з прафесійнага альбо этычнага пункту гледжання. Так ці інакш, мы ўсе працуем у розных арганізацыях, з'яўляемся работнікамі альбо валанцёрамі. У нас агульныя мэты. І давайце не будзем забываць пра гэта. Рэгламент таксама, ён не парушаецца, і я у АПК не працую. Я не з'яўляюся падпарадкаванай Паўлу Паўлавічу. Я ажыццяўляю праектны менеджмент. Я кансультую па стратэгічных пытаннях. Мы партнёры і калегі. Але вось гэта дзіўна насамрэч, таму што ўсе так хацелі аб'яднання апазіцыі. Усе крытыкавалі, што мы ніяк не можам паміж сабой дамовіцца. У выніку цяпер людзі гатовыя працаваць на некалькіх праектах, наладжваць масты, і ўсё роўна крытыка. У нас ва ўсіх адна мэта і адна цікавасць. Пра якія супярэчнасці сёння ідзе гаворка? Ці ў кагосьці іншыя мэты? Мы пра гэта крыху пазней пагаворым, якія менавіта. Это маё пытанне да вас будзе. Але зараз у мяне да вас пытанне наконт падпарадкавання. Вось в інтэрв'ю нашай Ніве вы сказалі, я цытую, «Я подумала, что Латушка дапаможа навесці шороху ў координацыйнай радзе ў пазітыўным сэнсе. А якой менавіта ад яго дапамогі ў навядзенні шороху ў радзе вы чакаеце? І ці чакаеце ў навядзенні шороху дапамогі, скажем, ад Егорова, ці Прокопчык, ці той же Турарбекавай? Абсолютно. Я чакаю навядзення шороху ад усіх актыўных чальцоў, дэлегатаў координацыйнай рады трэцяга склікання. Але ад Латушкі больш ці не? Ведаеце, я з Латушкам прапрацавала ўжо шмат гадоў. І я ведаю, што значыць
у пазітыўным сэнсе, што чалавек навядзе шораху. Гэта я сказала не з тым, што Павел Павлович там прыйдзе, як зараз кажуць, там узарпаваць нешта ці нешта дыктаваць. Не. Я кажу у пазітыўным сэнсе, што калі ў чалавека, і я не ведаю, хто можа са мной тут не пагадзіцца, у чалавека ёсць проста выдатны, унікальны досвед у кіраванні, прычым дзяржаўным кіраванні. Ён дыпламат, і ён вельмі добра ведае, як паставіць працэсы. Паверце мне, працэсы ў НАУ пастаўлены вельмі добра, і я лічу, што калі чалавек такі досвед прынясе ў каардынацыйную раду, гэта будзе толькі пазітыўна спрыяць развіццю каардынацыйнай рады. Я таксама з вялікай павагай стаўлюся да тых, хто дагэтуль працаваў у каардынацыйнай радзе. І для мяне заўсёды чуць, нават вось калі мне асабістыя пішуць: Анжеліка, вось трэба зрабіць так і так, тыя, хто ўжо там працаваў. Я не кажу нават большасць, меншасць, мне не падабаюцца гэтыя ў прынцыпе такія словы. Але я чакаю канструктыўнай крытыкі і нейкіх прапаноў ад усіх. Калі ласка, рабіце свае прапановы, калі ласка, працуйце. Ведаеце, калі хтосьці прыйдзе з добрай прапановай па тых жа камісіях, па тых жа працоўных групах, то чаму гэта не будзе разгледжана? Я лічу, што кожны спіс, кожны дэлегат будзе мець магчымасць на тое, каб зрабіць такія прапановы, узначаліць камісіі, мець месца ў нейкіх дэлегацыях на перагаворах высокага ўзроўню, і гэта натуральна і нармальна. Анжеліка, вот адна з прапановаў, якая прагучала ізноў жа на абмеркаванні вашай кандыдатуры, гэта слуханне чальцоў кабінету напярэдадні канферэнцыі «Новая Беларусь». Вот летась это было. Летась Ціхановская зняла з пасады, так бы мовіць, Азарова па выніках абмеркавання. Вам прапановвалі: а давайте мы зараз, вот вы спікерка, вы можете пойти до Ціхановскай, сказаць, што Светлана, вот трэба, народ хоча, народ патрабуе, вот вам канкрэтная прапанова. Вы падтрымаеце? Канешне, падтрымаю. У сваёй прамове, калі я яшчэ яе рабіла падчас прэзентацыі, так, на гэтым пасяджэнні, я яшчэ не была спікеркай, і мне задаюць пытанне, я магу толькі сказаць сваё бачанне на той момант. Цяпер я таксама магу ўжо як спікер сказаць і паўтарыць свае словы, што так, слуханні будуць, яны павінны быць, і гэта добрая практыка, і калі мы зможам паспець, то гэта добра. Адкрыю вам нават сакрэт, нейкія такія ў нас ёсць нават думкі, што можна гэта правесці падчас канферэнцыі «Новая Беларусь». Але гэта яшчэ удакладняецца і вядуцца кансультацыі, мы працуем над гэтым пытаннем. Было б, канешне, добра. Але я не кажу, што гэта не будзе праведзена ўвогуле. Не, ў гэтым годзе трэба правесці. І ўжо ёсць людзі, якія над гэтым працуюць. І я лічу, што гэта павінна быць не толькі, можа, нават кожны год практыка, а можна і часцей. Мы зараз будзем працаваць над такімі працэдурамі і вызначаць календар наших падзей і працы, каб кожны ведаў тэрмін, калі павінна быць зроблена тое ці іншае мерапрыемства, і адказных людзей за гэта. Тады будзе прасцей. Ці правільна я зразумеў, што вы асабіста, як спікерка, за? Канешне, я за тое, каб праводзіць слуханні. Калі мы паспеем, Канешне, калі мы паспеем, тады мы зробім. Калі мы не паспеем, тады што ж ужо зрабіць? Будзем пазней праводзіць. Анжеліка, яшчэ адно пытанне да вот тэзы, якая прагучала ў вашым інтэрв'ю нашай Ніве. Я працытую: я бачу перспектыву развіцця Координаційної ради як інституту альтернативного парламенту Лукашенки. Слухайте, ну вот за Координаційную раду проголосовало, як ми з вами пам'ятаємо, 6723 белоруса, причому в основному з діаспори. Координаційна рада ввогуле не приймає законів обов'язкових хоч для кого. Ну, може, для вас яны будуть обов'язкові, но не для чиновників, не для солдат, не для народа, ні для кого. Так, як вибрана палата, ми ведаємо, но формально кажучи, вона приймає закони, по яких живе країна. Ну, вот з такими, якби, обмежуваннями Координаційна рада не приймає закони і обрала менш за 10 тисяч. Як вона може бути, стати альтернативою парламенту?
Ну, ведаеце, гэта наш перыяд сталення, гэта насамрэч гістарычны момант, таму што колькі б не прагаласавала, гэта вельмі мужныя людзі. Это людзі, якія ў перыяд беспрэцэдэнтных рэпрэсій змаглі гэта зрабіць. Нават у дыяспары гэта было рабіць, ведаеце, многім, ну, страшна, просто страшна. Вы ведаеце, у які час мы зараз жывем. Таму я не лічу, што гэта аб'ектыўная лічба тых людзей, якія хацелі б прагаласаваць. Другая частка вашага пытання гэта датычыцца таго, што не прымаюцца сур'ёзныя законы, так, дакументы, нейкія рэгламентуючыя дзейнасць органаў, так? Але вот я і кажу, што трэба павялічваць гэты як бы ролю каардынацыйнай рады паміж інстытутамі, якія ўжо існуюць. Мы павінны іх умацоўваць. І калі раней на пляцоўцы каардынацыйнай рады вырабатываліся толькі нейкія, можа, парады ці, не ведаю, там, рэзалюцыі, але зараз гэта павінны быць нейкія стратэгічныя дакументы, якія будуць вырабатывацца разам, узгадняцца з аб'яднаным пераходным кабінетам, з офісам Святланы Ціханаўскай, і будуць такімі моцнымі дакументамі, якія будуць працаваць на карысць усіх інстытутаў і рэгламентаваць іх дзейнасць. Таму я і кажу пра тое, што мы павінны ўзмацняць менавіта каардынацыйную раду. Так, мы працуем зараз тут. Нельга казаць, што мы ўжо зараз з'яўляемся альтэрнатывай парламенту, але ў адным мы можам сказаць дакладна, што мы з'яўляемся альтэрнатывай парламенту. У нас ёсць гэтыя амаль 7 тысяч выбаршчыкаў, за якіх мы адказныя. А у Лукашэнкі няма ні аднаго, таму што ён усіх прызначыў. І ў гэтым ужо нашая сіла. І мы павінны працаваць на тое, каб каардынацыйная рада стала яшчэ больш вясомая, каб у яе была вага, каб яна магла вырашаць пытанні, каб яна была бачная на міжнароднай арэне і каб была карысная для беларусаў. І тады праз 2 гады, паверце мне, калі мы зробім сваю працу добра, у нас будзе ўжо нашмат больш выбаршчыкаў. Анжелика, а вот я бы хотел, как бы удокладнили вот эту тезу про поширение, повеличение ваги. Вот я памятаю пункт вашей программы, здаецца, 3, поширение полномочств координаційної ради. За кошт кого? За кошт чего? Значит, коли у вас поширятся полномочства, так у кого-то они, видать, поменьшатся, ці як? Вот мы с вами абмяркоўвалі наконт таго, што ну не прымае каардынацыйная рада законаў, а будзе, умоўна кажучы, каардынацыйная рада прымае некае палажэнне, Ціханаўская і нават Латушка гаворыць: так, все, мы выконваем. Як сказалі, так і будзем. Так это павінна як бы працаваць практычна. Глядзіце, гэта павінна працаваць так, каб мы ўсе маглі лягчэй і эфектыўней працаваць на карысць беларусаў і нашых інтарэсаў. Таму зараз ідзе праца над падпісаннем мемарандума пра супрацоўніцтва паміж 3 інстытутамі: АПК, каардынацыйнай радай і офісам Святланы Ціханаўскай. Я б хацела, каб у гэтым мемарандуме было зафіксавана пашырэнне паўнамоцтваў каардынацыйнай рады ў напрамку, напрыклад, прызначэння ці ўзгаднення прадстаўнікоў АПК ці нейкай часткі прадстаўнікоў. Але гэта будзе супольна выпрацаванае рашэнне. Гэта яшчэ абмяркоўваецца, і гэта такі вось накірунак канфігурацыі больш такой парламенцкай рэспублікі, да якой мы павінны, я лічу, ісці, і гэта важна. Таксама я хочу сказаць, што можа быць, што можа пашыраць менавіта паўнамоцтвы каардынацыйнай рады, гэта камісіі, бо цяпер іх будзе шмат больш. Я думаю, што у параўнанні з тым, што было ў каардынацыйнай радзе другога склікання, таму што я чую так шмат ініцыятываў, і я думаю, што будзе больш накірункаў працы, а ў сувязі з гэтым і ў каардынацыйнай рады будзе больш паўнамоцтваў.
Анжеліка, вось напярэдадні абмеркавання кандыдатураў, ну, так атрымалася вашай кандыдатуры на спікера, Блёк Прокопьева-Егорова заявіў, вот я цытую из іх цытаты, «Дзеянні фракцыі Павла Латушкі вядуць да ліквідацыі незалежнасці Координацыйнай рады, ее падпарадкавання офісу Ціхановскай і аб'яднанаму пераходнаму кабінету». Конец цытаты. Ну вот вы чалец спісу Латушкі. Гэта крытыка несправядлівая? А можа, она справядлівая, але так і нормально. Ну і добра, што падпарадкаваны. А што в этом кепскага? Ну, это важная институция, АПК, офис Тихановской. Ну, а Координационная рада, может и нормально, что она такая, ну, как бы дорадцы. А это не подобается Прокопьеву и Егорову, ну и как бы и ладно, и что? Так, не, спадар Юрий, вы меня не уведите тут у ступор, потому что я вельми люблю ваше интервью. Коли б я была на вашем месте, я б так само задавала такие пытания. Вось мне подобается. Вось я люблю. Я хочу, чтобы мне так, менавіта так и задавали пытания. Потому что то, что вы зараз сказали, оно может суперечить тому, что я сказала ранее. Я кажу, что я хочу павялічыць вагу Координацыйнай рады и яе уплыву на те процессы, які адбываюцца у адносінах паміж нашими институциями. А вы кажете, что якби мы там находимся под неким уплывом АПК ці офісу Святланы Тихановской. Не, это все просто про супрацу, про эффективную працу, калі рашэнні, якія прымаюцца ў Координацыйнай радзе, будуць хутчэй прымацца таксама і у АПК і офісам Святланы Тихановской. Таму я лічу, что просто мы павінны зараз нікога не абвінавачваць адзін аднаго. Мы павінны просто папрацаваць плённа. Зараз якраз самы момант, калі мы павінны прапанаваць камісіі і прапанаваць праграмы працы гэтых камісій. І я вам абяцаю, что любая добрая инициатива, добра прапрацаваная, не будзе вось так кинута на паветра. Усё будзе разгледжана, і гэта не залежыць ад таго, калі вы любіце такое слово большасць-меншасць, але ад любога спіса добрая инициатива будзе разгледжана і прынятая ў работу. Давайте просто працаваць. Я спікер для ўсіх тых, хто працуе. Каманда Латушкі працуе, супер. Працуюць іншыя спісы, еўрапейскі выбар, працуе воля, працуе, калі ласка, моладзевы наступ, працуе блок Прокопьева-Егорова. Все, у вас есть план, есть ужо конкретная назва вашей камісіі, есть план, ён будзе разгледжаны. Гэта вырашае не адзін спікер, гэта вырашаюць усе разам, так? Але я заўсёды за ініцыятыву. Заўсёды падтрымаю. Анжеліка, ну вот мне здаецца, што вы ці як бы робіце выгляд, ці такую пазіцыю займаеце. У нас агульныя інтарэсы, у нас няма супярэчнасцяў, вы гаворыце. Ну, слухайте, все читали ваш чат. Спачатку он быў закрыты, потым его адкрылі, і месяц все маглі назіраць, як вы ледзь матом, ну не вы человек деликатный, ну там люди як бы не стрымліваліся. Ну было відавочна, что у людей супярэчнасці. Ну відавочна, что кризис, там обвинавачивание, конституційный переворот, ну вот я кажу, заява Прокопьева, Егорова блоку. Ну всем відавочна, что розные. И вот в этом смысле у меня до вас питание. Ну, говорячи при всем, что да, у нас агульные интересы, а вот на ваш погляд, а вот что реально хочуць, ну, вам не падабаецца меншасць, добра, Егоров, Прокопьев, Турарбекова, Прокопчык, вот у чым яны з вами не згодны? Чаму яны не задаволены вашай кандыдатурай? А это відавочна, что они не задаволены. Не трэба рабіць выгляд, что это не так. Но вот як бы вы можете в их скуру як бы апрануцца и сказать, вот их претензии до мяне, до Анжелики Мельниковой, вот такие. Я их не прымаю, они дураки, а я умная. Но в чым палягаюць их претензии, вы усведомляете, вы артикулюете?
Глядзіце, мы насамрэч пачынаем працу каардынацыйнай рады трэцяга склікання ў вельмі няпростых абставінах, таму што дагэтуль працавала каардынацыйная рада другога склікання і не было прапісана, як мы будзем жыць у прынцыпе у гэты транзітны перыяд паміж другім складам і трэцім. Таму былі канфлікты інтарэсаў, былі канфлікты звязаныя з рэгламентам, было я разумею, што хочуць усе спісы, усе хочуць працаваць над тым, чым яны займаліся і раней у каардынацыйнай радзе другога склікання. Ёсць ужо нейкія, можа быць, набітыя шышкі, і хацелася бы зрабіць лепш, так? Вось вы кажаце, што яны відавочна супраць мяне. Я не бачу, што яны відавочна супраць мяне. Са мною размаўлялі прадстаўнікі спісу нашай справы, калі ласка, і не толькі, і іншых спісаў, якія прадстаўляюць меншасць. Тут нельга сказаць, што так ужо людзі былі і супраць. Так, але Анжелика, я вас перепыню. Одну секунду. Они не супраць вас асабіста. Они не супраць вас асабіста. Они супраць того падыходу, які вы увасабляеце. А які у нас падыход? Это дэмакратыя. Мы перамаглі, нас большасць, мы ішлі са сваёй праграмай, і большасць людзей за нас прагаласавала. Калі ласка, раней вы былі большасцю, вы рабілі так, як вы лічылі патрэбным у каардынацыйнай радзе, а цяпер прыйшла наша большасць, і мы цяпер робім так, як мы лічым разумным у адпаведнасці з нашай праграмай і з тым, як мы бачым развіццё каардынацыйнай рады. Але пры гэтым мы кажам, вы мае, вы хорошыя. Не трэба заўсёды выходзіць з гэтай крытыкай. Калі ласка, прыйдзіце і скажыце, мы хочам рабіць тое, тое, тое. Мы выдвигаем такія і такія нейкія прапановы. І ўсё. І калі вы працуеце і прапануеце нешта добрае, то яно будзе таксама у працы і няма ніякіх праблем. Хто працуе, той і вядзе увесь караван за собой. Анжелика, вот это больше такое, конечно, живое вы дали зараз тлумачэнне. А ці можете его вы процягнуць, як вы сказали? Мы перамаглі, наш падыход перамог, але я спікерка ўсёй каардынацыйнай рады, і не гледзячы на тое, што я з вами не згодна па тых ці іншых пунктах, першы, другі, трэці, але я готовая на кампраміс. Я готовая на компромисс, я готовая пайсці вам насустрач у гэтым. Мне это не падабаецца, вы не маеце рацыю. Но у меня такая посада дурная. Вот. Можете вы это сказать, пералічы, у чым вы готовыя ім саступіць? Глядзіце, як я ўжо і сказала, у каардынацыйнай радзе, насамрэч, у мяне такая пасада, пасада як пасада. Я не магу сказаць, што яна дурная ці не дурная, але я скажу так, большасць, якая зараз будзе рэалізоўваць свае праграмы, яна ўжо працуе над імі. Я яшчэ не ўбачыла, каб былі нейкія такія суперкласныя прапановы ад меншасці. Аднак, вы ведаеце, што калі мы пачыналі, яшчэ пасля першага пасяджэння былі нейкія ў нас супярэчнасці, менавіта моладзевы наступ выступіў з прапановай зрабіць працоўную групу аб перапрацоўцы статута. І гэта было выдатна. І ўсе пагадзіліся і пайшлі працаваць. Ніхто ж не сказаў, не, мы не будзем працаваць. Гэта нехарошая, недобрая прапанова. Усе пайшлі працаваць. І ведаеце, гэта было так. Людзі працавалі па 8 гадзін з перапынкамі на 5 хвілін кожныя 2 гадзіны. Вот. Так калі ласка, прыходзьце. Таксама і парады добрыя гучаць калі-нікалі ад прадстаўнікоў меншасці, так, і яны ўсе прымаюцца. Аб чым тут казаць? Якія саступы? Усе мы у роўных абставінах
якія рэгулююцца рэгламентам. Калі ласка, глядзіце ў рэгламент, і там усё сказана. Спікер адзін нічога не вырашае. Спікер тушыць пажары, спікер забяспечвае тое, каб саблюдаўся рэгламент, і каб была нармальная налажаная камунікацыя паміж усімі спісамі, дэлегатамі, усімі структурамі каардынацыйнай рады, уключаючы сакратарыят. Вось задача спікера і прадстаўніцтва, канешне ж. Добра, дзякуй вялікі. Шаноўнае гаспадарства, я нагадаю, што з намі была спікерка каардынацыйнай рады трэцяга склікання Анжэліка Мельнікава. Дзякуй вам вялікі. А за тым, як будуць разгортвацца падзеі далей у каардынацыйнай радзе, у дэмакратычных сілах, у Беларусі і ў свеце, вы можаце сачыць у праграме «Пік свабоды». Дзякуй, да пабачэння.